Калі вы з намі, значыць імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Трэба толькі пачаць размаўляць з усмешкай, з пяшчотай на вуснах. І іншым таксама захочацца. Днямі спаўняецца 95 гадоў з дня нараджэння Івана Паўлавіча Мележа, народнага пісьменніка Беларусі. Вядома, творчая група тэлевіктарыны не магла не ўлічыць гэта ў некаторых заданнях, з якімі, я ўпэўнена, справяцца сённяшнія удзельнікі гульні. Аматары ўсяго беларускага, вельмі таленавітыя дзяўчаты. Слова капітанам. Калі ласка, Кацярына. Дзень добры. Добры. Мы каманда дзяржаўнай установы Палац культуры Белецкі Ружы. О, дзяўчаты, адразу. Прыгожыя, добрыя, ласкавыя, але ж бываем і калючыя. І з намі лепей не жартаваць. Кацярына, мы будем з вами гуляць, згодны? Добра. Тацяна, слова вам. Вас прывітае каманда «Зараніца» Палаца культуры Касцюкоўка. Чаму «Зараніца»? Таму, што ў беларускай міфалогіі Зараніца была багіняй тайных ведаў і чараўніцтва, да якой звярталіся ў магічных замовах. Абедзвюм камандам у гульні я жадаю перамогі. Паважаныя дзяўчаты, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Хвалебства ўсуняўся віхор, а ціх і знямеў у пашане, і вось перад публікай хор. Яго землякі, глінішчане, падпёршыся цяжка рукой, сядзіць ён наводшыбе ў ложы, самотны, як вечны спакой, як казачны волат, прыгожы. З той залы мы выйшлі ў вясну, а летам для ўсіх нечакана хвароба паклала ў труну палескай зямлі велікана. І быў у абліччы відзён след думы, застыглый у плоце, да ўздыху апошняга ён жыў лёсам людзей на балоце. Прывітанне, шаноўныя удзельнікі нашай гульні віктарыны. Вітаю і вас, дарагія тэлегледачы, аматары роднага слова. У гэтыя лютаўскія дні спаўняецца 95 гадоў з дня нараджэння слаўнага сына Беларусі, палескай зямлі велікана, народнага пісьменніка Івана Паўлавіча Мележа. Па гэтай прычыне я трохі адступіў ад традыцыі і працытаваў у пачатку радкі з верша Нілы Гілевіча, прысвечаныя гэтаму выдатнаму творцу. Ён, як ніхто, шанаваў матчыну мову, матчыну песню. І няхай наша сённяшняя перадача пройдзе пад знакам яго самабытнага таленту. Жадаю трапных адказаў. Хай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыры дзякуй вам, Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем, гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Такім чынам, пачынаем. Першы слайд. І першай на кнопку націснула Кацярына, капітан каманды Ружы. Каця, хто будзе адказваць? Адказваць паспрабую я, гэта кошык. І гэта правільны адказ. Наступны слайд. А вось тут Тацяна і каманда «Зараніца». Які ж адказ яны дадуць? Тацяна хто? Ну, я адказваю сама, гэта гузік. Выдатна. 2 балы ў каманду «Зараніца». Наступны слайд. І зноў нашы Ружы. Кацярына. Хто? Адказваць будзе Крысціна. Гэта чарніцы. Выдатна, выдатна, Крысціна. Наступны
Наступны слайд. І зноў ружы. Кацярына, хто дае адказ? Адказваць будзе Надзея. Гэта кацяня. Беспамылкова. Наступны слайд. А вось тут зараніца. Гэта хустка. Вы маеце рацыю, малайчына. 2 балы у каманду зараніца. І ўрэшце апошні слайд. І зноў зараніца. Хто, Тацяна? Ну, таксама Марыя. Гэта бусел. Малайчына, Марыя. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 6 і 6. Але гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. І рабіць гэта яны будуць паасобку. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Ірына і Надзея. Яны паспрабуюць перакласці з рускай мовы на беларускую слова, словазлучэнне і сказ. Першае слово – гаць. Першай націснула кнопку Надзея. Ці дасць Надзея адказ? Не. Забылася, а вось Ірына ўжо падрыхтавалася, калі ласка. Грэбля. Выдатна. 2 балы у каманду зараніца. Настоящий труженик. Ірына ўрэшце націснула кнопку і вельмі хутка яна дасць адказ. Сапраўдны працаўнік. Выдатна. И урэшце сказ. Девушка вышла из избы и направилась к колодцу. Ірына націснула, і толькі 5 секунд на роздум ёсць у яе і рускі варыянт сказа. Дзяўчынка выйшла из хаты і... Накі? І накіравалася к колодежу. Ёсць невялічкія памылачкі, літаральна невялічкія. Паспрабуе іх выправіць Надзея. Надзея, спрабуйце. Дзяўчына выйшла из хаты и пошла к колодезу. До колодеза. Ёсць невялікія памылачкі. Давайте разам. Дзяўчына выйшла з хаты і накіравалася да студні, да колодзежа. Вось бачыце, гэты прыназоўнік да абавязковы. Ну што ж, гульня для капітанаў Кацярыны і Тацяны. Іва. Кнопку націснула Кацярына. Думае, як перакласці гэтае слово. Ніва. На жаль, а вось тут трэба было б згадаць беларускую песню. Дзе там Алёна мыла рушнікі? Тацяна. Вярба. І гэта правільны адказ, малайчына. Наступнае – дыханне грозы. А вось тут Тацяна. Подых навальніцы. Выдатна згадала назву твора Івана Мележа. Парень поджидал любимую у калитки. Кацярына націснула кнопку, толькі 5 секунд на роздум у яе ёсць, і яна ўжо спрабуе. Хлапчук чакаў каханую побач з каліткай. На жаль, ну спрабавала малайчына. Ёсць добра перакладзеныя словы. Тацяна, спрабуе паправіць. Хлопец чакаў каханую ля весніц. Вы маеце рацыю. Ну, Тацяна, вам трэба абавязкова падзякаваць Кацярыне, бо яна вам вельмі дапамагла. Згодны? Падарыце ёй усмешку. Ну што ж, наступнае у нас Крысціна і Марыя. Слова для вас спачатку. Забор. Марыя была першая. Плот. Выдатна. Деревенская свадьба. Быў фальстарт, таму, вядома, Крысціна думае правільны адказ, але адказвае наша Марыя. Вяселле ў вёсцы або вясковае вяселле.
Без перебольшивания, выдатно. Собрание было посвящено строительству дороги. А вось тут фальстарт у Марыі. Яна націснула раней, чым я вымавіла сказ. У Крысціны ёсць 5 секунд на роздум. Збор быў пасвечан будаванню дарогі. Добры шанс быў, аднак Крысціна не змагла яго выкарыстаць, а правільна было перакласці сход быў прысвечаны будаўніцтву дарогі. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пачувайце сябе смялей. У вас пакуль усё добра атрымліваецца. Сапраўды, за вашымі сённяшнімі адказамі узгадваюцца дарагія кожнаму мележаўскія вобразы. Успомніліся шчымлівыя радкі з любімай песні Івана Паўлавіча. Шумяць вербы каля грэблі, што я пасадзіла. Бачыцца, як Ганна ідзе з вядром да калодзежа, як Васіль чакае сваю каханую ля плота. Менавіта ля плота, бо зроблены ён жэрдак. А подых навальніцы – гэта назва другой кнігі Палескай хронікі. Усё да болю знаёмае. Жадаю поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды, дзякуем вам, Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 20-6. На карысць каманды «Зараніца». А наперадзе эпізод «Тлумачым». Ну а зараз эпізод «Тлумачым». Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдкаўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Ну а пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што нашы чараўніцы ружы. Слова «нэнза». Які сэнс яно мае? Нэнза – гэта жывёліна атрада паўзуноў з касцяным панцырам. Ігральны кубік або пласцінка. Той, хто ўвесь час ные скардзіцца. Кацярына, што падказвае вам ваша інтуіцыя? Хто будзе даваць адказ? Адказаць паспрабуе Крысціна. Наша каманда лічыць, што нэнза – гэта той, хто ўвесь час ные скардзіцца. Малайчына, ружы, вам 3 балы. Вочы ў Віці павільгатнелі, ён гатоў быў заплакаць. Ой, нэнза, папракнуў Юрка сябра. Чытаем у Тараса Хаткевіча. Наступнае слова «шых» і яно для каманды «Зараніца». Шых – гэта упэўнены імклівы поступ. Месца злучэння зшытых кавалкаў тканіны. Прылада на кшталт якара. Тацяна, хто будзе спрабаваць? Ну, я адкажу сама, але ж каманда «Зараніца» лічыць, што гэта адказ А. Упэўнены імклівы поступ. Добра працуе іх інтуіцыя. Малайчынкі, 3 балы ў скарбонку каманды «Зараніца». Ідуць гады сталёвым шыхам, гады змагання перамог. Пісаў Якуб Колас. Наступнае слова дзеяслоў. Лескатаць. Лескатаць – гэта вельмі багата гаварыць. Утвараць дробны стук. Лавіць вудай рыбу. Наша каманда лічыць, што лескатаць – гэта вельмі багата гаварыць. Так, дзяўчаткі трошкі памыліліся. Тацяна, вам трэба адразу даваць адказ. Хто будзе спрабаваць? Гэта варыянт Б. Утвараць дробны стук. Зараніца зарабіла на падборы 2 балы. Слова, дзеяслоў для вас. Шуфляваць. Гэтае слова таксама з адметнай лексікі Якуба Коласа. Шуфляваць – гэта шчыльна абхінацца, укрывацца чым-небудзь. Займацца махлярствам. Падманваць, ашукваць. Перасыпаць што-небудзь глыбокай лапатай.
паспрабуе? Думаю, што адкажа Ірына. Мы лічым, што шуфляваць гэта перасыпаць што-небудзь глыбокай лапатай. І гэта правільны адказ. Шуфляваць можна пясок, вугаль, путра. Гэта слова для каманды ружы. Путра – гэта кіслая мучная страва, типу саладухі. Расліна сямейства півоневых з белымі кветкамі. Вырабленная шкура пушнога звера. У вас ёсць адказ? Усміхаецца Кацярына. Так, варыянт адказа дасць Надзея. Мы лічым, што путра – гэта вырабленая шкура пушнога звера. Вы пераблыталі з футрам, напэўна. Ну, што падказала інтуіцыя каманды «Зараніца»? Адказваць будзе Ірына. Мы лічым, што путра гэта кіслая мучная страва. Выдатна. Ну што ж, наступнае слово для каманды «Зараніца» – слово «падзор». Падзор – гэта карункі, якімі абшываецца ніжні край чаго-небудзь. Выстрал або удар міма цэлі. Назіранне за кім-небудзь для кантролю і вывучэння. Ну што, Тацяна? Каманда гатова адказаць. Мы лічым, што гэта адвет А. Карункі, якімі абшываецца ніжні край чаго-небудзь. Відаць, бачылі яны на свае вочы падзор і нават трымалі гэты падзор у руцэ. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, штотыднёва у газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Ружы» 9 ачкоў. Ну а каманда «Зараніца» – лідары, у яе 33 балы. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Кацярына, 6 канвертаў вы ўбачыце. У іх 6 фразеалагізмаў. Калі ласка, выберыце які-небудзь. Мы выбираем конверт под лічбай 1. Дзіву давацца. Ці знаёмы вам гэты выраз? Знаёмы. Ну і цудоўна, запомніце яго. Тацяна, для вашай каманды засталося толькі 5 канвертаў, акрамя першага любы. 6. Дзень у дзень. Таксама знаёмы фразеалагізм. Паважаныя капітаны, вам праз 30 секунд трэба патлумачыць сэнс вашага фразеалагізма, скласці сказ з гэтым фразеалагізмам і падабраць адпаведнік з рускай ці сінонім з беларускай мовы. Фразеалагізм абавязкова крылаты выраз з такім жа ці з прыкладна такім жа значэннем. Зразумелі заданне. Працуйце. Першымі выбіралі фразеалагізм «Прыгожыя ружы». І я бачу, што Надзея падрыхтавалася расказваць пра сэнс фразеалагізма. У нас быў фразеалагізм «дзіву давацца», і мы тлумачым яго як «здзіўляцца». І гэта правільны адказ. Малайчына, вельмі моцна нечаму здзіўляцца, дзіву давацца. Калі ласка, Кацярына, ваш сказ. Наш сказ. Юрась прыйшоў у вёску і дзіву даўся. Усё перамянілася. Выдатны сказ, малайчынкі. Вы ўжо зарабілі па 3 балы. Паспрабуем яшчэ 3 балы зарабіць, іх зробіць гэта Крысціна. Калі ласка. Наш адпаведнік – гэта «вочы на лоб палезлі».
Выдатны адпаведнік, выдатна справіліся з заданнем, максімальную колькасць балаў зарабілі. 9 балаў беларусы скажуць. Рабіць вялікія вочы, разяўляць рот ад здзіўлення. А расіяне скажуць, не верить глазам. Ну что ж, цяпер будем слухаць каманду «Зараніца». Калі ласка, Марыя, пачынайце. Мы лічым, што фразеологизм «дзень у дзень» обозначае штодзённа, кожны дзень. Без перапынку, выдатна, выдатны адказ. Калі ласка, Тацяна, сказ. Дзень у дзень прыгажэе наша любая старонка. І сказ прыгожы, што тут казаць? Ірына, калі ласка, адпаведнікі, синонімы? Изо дня в день, ежедневно, систематически. Ежедневно и систематически мы не можем отнести до фразеологизмов. А вось изо дня в день якраз залічым. Дякую вам. Беларусы скажут день пры дні, день ада дня, а россияне изо дня в день. Усё правильно. Дякую вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановные гульцы, вы добра справіліся з заданнямі, правялі цікавыя прыклады. А мне зноў-такі застаецца толькі звярнуцца да Івана Паўлавіча. Аказваецца, што гэтымі фразеологізмамі ён таксама карыстаўся. Вось паслухайце. І дом сам быў такі вялікі, са столькімі дзвярыма і пакоямі, што дзіву можна дацца. А вось і другі прыклад. Амаль 2 тыдні, дзень у дзень, збіраліся куранёўцы на грэблі, капалі канавы, цягалі галлё, вазілі, раскідалі зямлю. Зразумела, што апошнія радкі працытаваны з рамана «Людзі на балоце». Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку команд 42 и 18 очков. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Ну а пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Ружы». Працягніце выказванне Івана Паўловіча Мележа і зарабіце 3 балы. Мова – гэта вялікі народны скарб. Яго нельга не паважаць, як нельга не паважаць Кацярына, хто будзе? Вы знайшлі адказ? Так. Хто будзе адказваць? Адказваць буду я. Мова – гэта вялікі народны скарб. Яго нельга не паважаць, як нельга не паважаць наш родны народ. Выдатна. Гэта правільны адказ. Вельмі добра вы знайшлі слова злучэння, якое трэба было дадаць. Родны народ. Гэта 3 балы ў скарбонку каманды «Ружы». Ну што ж, дзяўчаты, паважаная Зараніца, вам заданне. Папраўляючы, раячы, заўсёды падтрымлівайце. Калі ласка, Тацяна. Магчыма, гэта слово «падбадзёрывайце». І што атрымаецца? Папраўляючы, раячы, заўсёды падтрымлівайце, падбадзёрвайце. Выдатна. Вы маеце рацыю. Ружы, вам музычнае заданне. Увага на экран. Что ж поверила так легко, ты чужой мне, черной кошкой ты оплетки, перешли дорогу мне. Завороженная фея наговорами людей, завороженная фея не такая, як раней, мимо пройдет и со мною знов не станет говорить. Кацярына, хто будзе адказваць? Мы згадалі гэту песню. Так. Там такія радкі. Заварожаная фея, як цябе разваражыць? Выдатна. Гэта 3 балы, малайчына. Ну а цяпер, дзяўчаты, вам трэба сказаць назву гэтай песні. Гэта песня «Заварожаная фея». Малайчына, малайчыны Ружы. Апладысменты, вядома.
Музыка Олега Елисеенкова, словы Олеся Бадака. Ну, а выконваў ансамбль «Верасы». А цяпер музычнае заданне для каманды «Зараніца». Тихо солнца, за хаты старыя садиться, пачынаюць рабіны ў дварах ружавець. У сяброў па садах сыта звоняць сініцы і крычыць недасяжна. Адказваць будзе Ірына. І крычыць недасяжна. У небе твой журавель. Толькі не твой, а мой журавель. Мой. Выдатна. 3 балы за адказ. На жаль, не праспявалі. Ну, дзяўчаты, я думаю, што вы абавязкова падзеліцеся сваёй творчасцю тут у нас у студыі. Скажыце, калі ласка, як называлася гэтая песня? Чарптушка. Выдатна. І яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Музыка Эдуарда Ханка, словы Геннадзя Бураўкіна. Ну, а спявалі вы і самі можете сказаць, хто гэта. Анатоль Ярмоленко, Ядвіга Паплаўская і Александр Ціхановіч. Наступнае заданне паэтычнае. Спачатку для каманды «Ружы». Я не ганю землю чужыя, хай іх сонца не абміне. Толькі дзе б за морам не жыў я, Катерина, кто будет отказывать? Отказывать будет Надея. Я не ганю земли чужие, хай их солнце не обмене. Только деб за морем не жил я, Беларусь снилася мне. Беларусь моя снилася мне, выдатна. Дзяўчаты, трэба сказаць, як называецца верш? Магчыма, я не ганю земли чужие. Выдатна. І яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Дзяўчаты, трэба згадаць аўтара слоў. Ці ведаеце? Ведаем, адкажу я, гэта Геннадзь Бураўкін. Выдатна. Малайчыны Ружы, 3 балы ў вашу скарбонку. Ну што ж, цяпер заданне паэтычнае для каманды «Зараніца». Увага! Я ў сад пайшоў, усё глуха, дзіка, усё травою зарасло. Няма таго, што раньш было. Калі ласка, Тацяна, ці падрыхтаваліся вы? Так, мы падрыхтаваліся, адказваць будзе Ірына. Я ў сад пайшоў, усё глуха, дзіка, усё травою зарасло. Няма таго, што раньш было. І толькі надпіс «Вераніка». Выдатна працягнулі радок. Вам трэба назваць верш. Вераніка. Менавіта так называецца песня. Песня на гэты верш. А вось верш крышачку інакш. Тацяна, ёсць адказ? Запамятавалі. Так. Кацярына? Жаль, мы... На жаль. Тым не менш, верш называўся «І зноў пабачыў я сялібы». Ну, а цяпер вам трэба назваць аўтара. Гэта Максім Богданович. Выдатна. Яшчэ 3 балы. Усяго 6 у гэтым конкурсе. Наша тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Зараніца». У яе 57 балаў. Ружы назапасілі 36 ачкоў. Выдатны вынік. Хай у вас, паважаныя дзяўчаты, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі разам з вамі ў гэтай студыі, запомніліся надоўга, вам у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на беларускай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце і спявайце па-беларуску. Самі і разам з намі. Песни журливой